Ці любіце вы анімэ ў жанры сёдзай? А можа, вам падабаюцца анімэ, дзе няма адкрытай рамантыкі, але ўвесь фандам шыперыць галоўную герою? Вітанкі, мяне завуць Алі, і калі вы такое любіце, то ведайце, я таксама. Таму спецыяльна для вас і сябе сёння я распавяду пра 3 анімэ, ад якіх вець даволі моцныя лесбійскія вайбы. Шалёны азарт. Дзяўчынка і Юміка Дзяпамі пераходзяць у новую прыватную школу, дзе статус вызначаецца тым, наколькі добра чалавек гуляе ў розныя азартныя гульні. І ўсе 2 сезоны і 6 серый овы адбываюцца 2 рэчы. Не заўсёды зразумелы азарт, чыстае лесбійства. На гэтым усё. Адкуль там такія вайбы? Па-першае, Юміка быццам увесь час падкатывае да ўсіх магчымых гераінь. У большасці да дзяўчыны па імені Мэры. А па-другое, вы толькі даведайцеся лор узаемаадносін Саякі і Кірары. Мне здаецца, тут лішнія нейкія словы. Мая рэінкарнацыя ў атомай гульні ў якасці галоўнай ліхадзейкі. Жыла сабе дзяўчынка атаку. Аднойчы сяброўка дала ёй новую атому гульню. Дзяўчынцы на так спадабалася, што яна гулялася ў яе ўсю ноч. А зранку, калі пабегла ў школу, яе сустрэў грузавік кул. Менавіта гэта ўзгадвае 8гадовая Катарына клас, калі спатыкаецца аб камень і падае. Да таго ж, яна разумее, што перанарадзілася ў якасці галоўнай антаганісткі гэтай гульні. І лёс у яе,ハッピーエンドなら主人公に犯罪まがいの嫌がらせをしてきたカタリナは身分を剥奪されて国外追放。その後主人公はめでたくジオルドと婚約する。バッドエンドなら主人公をナイフで襲ったカタリナはジオルドに返り討ちにあって命を落とす。婚約者を手にかけてしまったジオルドは主人公と別れ国外へと旅立つ。他のルートでも大体同じだったはず。ハッピーで国外追放をバッドで死ぬって、ハッピーなエンドがなくない？バッドオンリー？Таму яна вырашае быць добранькай заячкай, каб усё ёй склалася нармальна. Ці хаця б лепей, чым было ў арыгінальных канцоўках гульні. Чаму анімэ было лесбійскае? Ды таму, што Катарына, стараючыся быць самай добранькай, як вы ўжо маглі здагадацца, трошкі перастаралася. І галоўная гераіня гульні, Марыя, прызналася ў пачуццях менавіта ёй. あなた好きな人はいないの？私はカタリナ様を慕いしております。マリア、それは嬉しいのだけれど、そうじゃなくて気になったりお付き合いしたいと思うような男性はいないの？気になったりお付き合いしたいと思う男性。さあ、はっきり教えてちょうだい。マリア、あなたは誰と結ばれるの？いませんね。私には気になる男性はいません。私が気になるのもお慕いしているのもずっとそばにいたいと思うのもカタリナ様なのです。ですからこれからもずっとカタリナ様のそばにいさせてください。これはゲームでマリアが攻略対象に告げたセリフ。でもどうして私に？Асабіста я абсалютна не з'яўляюся фанаткай ні ісакаяў, ні гарэмаў, ні антыгарэмаў. Аднак гэтае анімэ не спадабалася, думаю. А яшчэ такі фан-факт, што ў опенінгу першага сезона абсалютна незразумела, чаму, як, хто і навошта, калі 2 дзяўчынкі трымаюцца за рукі. Ну і апошняе анімэ на сёння «Смок пакаёў гаспадарыні Кобаясі». Я шчыра не ведаю чаму, але анібел, з якога я спамповала ўсе мінулыя серыі, чамусьці не пускае мяне на старонкі сезону Кобаясі. Таму, прабачце, аднак вам прыйдзецца глядзець без субтытраў і верыць таму, што я кажу. Кобаясі – самая звычайная жанчына, што працуе ў офісе, аднойчы напіваецца, ідзе ў горы, дзе выратоўвае цмока па імені Тору. Тора пытаецца, як яна можа аддзячыць, на што п'яная Кобаясі прызнаецца, што любіць пакаёвак. На наступную раніцу жанчына пра ўсё забываецца. Аднак амаль адразу ўзгадвае, калі знаходзіць на парозе сваёй кватэры цмока, які ператвараецца ў дзяўчыну ў форме пакаёўкі з хвастом і рагамі. Вы кто такие?
Пазней Кобаясі, нават не вельмі супрацівячыся, літаральна робіцца мама для яшчэ аднаго цмока Каны, у якой у сваю чаргу з'яўляецца сяброўка. І такім чынам анімэ распавядае пра смешныя і не вельмі сітуацыі з сумеснага жыцця цмокаў і людзей. Чаму анімэ полулесбійскае? Па сюжэце Тору літаральна рамантычна закахана ў Кобаясі, пра што не раз кажа, а ў мандзе ў нейкі момант Кобаясі пачынае адказваць ёй узаемнасцю. З усіх анімэ, пра якія я вам сёння распавяла, Кобаясі асабіста для мяне самае камфортнае і самае лесбійскае. А на гэтым у мяне на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і да сустрэчы!